Лабараторная работа нумар 7. Вымярэнне фокуснай адлегласці аптычнай сілы тонкай лінзы. Абсталяванне. Збіраючыя і рассеиваючыя лінзы на падстаўках, крыніца току, лямпачка на падстаўцы, экран, рулетка. Подключаем лямпачку да крыніцы току і устанавливаем яе на адлегласці 25 см ад лінзы нумар 1. Каля лінзы устанавливаем экран. Павольна адсоўваем экран ад лінзы на адлегласць прыкладна ў 50 см. Назіраем за зменай дыяметра светлай плямы на экране. Якім? Сыходным ці разыходным з'яўляецца светлавы пучок, што прайшоў праз лінзу. Мяняем лінзу нумар 1 на лінзу нумар 2 і паўтараем усе дзеянні. Павольна адсоўваем экран ад лінзы на адлегласць прыкладна ў 50 см. Назіраем за зменай дыяметра светлай плямы на экране. Якім? Сыходным ці разыходным з'яўляецца светлавы пучок, што прайшоў праз лінзу. Намалюйце прыкладны ход прамянёў у лінзе нумар 1 і лінзе нумар 2. Вызначце, якая з лінз з'яўляецца збіраючай, а якая рассеиваючай. Працягнем дослед. Атрымліваем на экране відарыс пакаёвай кветкі, якая знаходзіцца на далёкай адлегласці ад лінзы. З-за значнай аддаленасці прадмета прамяні, што ідуць да лінзы ад кожнага яго пункта, можна лічыць паралельнымі адзін да аднаго. Відарыс атрымліваюцца ў факальнай плоскасці збіраючай лінзы. Пры дапамозе рулеткі вымяраем адлегласць ад лінзы да экрана, фокусную адлегласць дадзенай лінзы. Па знойдзеным значэнні фокуснай адлегласці вылічыце аптычную сілу лінзы. Чаму адлегласць ад лінзы да відарыса далёкага прадмета можна лічыць прыкладна роўнай фокуснай? Ці можна атрымаць пучок паралельных прамянёў пасля праходжання праз збіраючую лінзу? Чаму аптычную сілу рассейваючай лінзы лічаць адмоўнай?